Добрый день, поважанное господарство. С вами Свобода Премиум. Я Юрий Дракохруст и удзельнік нашей сегодняшней передачи, социолог, супрацоўнік британского доследного центру Chatham House Рыгор Астапеня. Рыгор, добрый день. Добрый день. Хоць я хочу адразу папярэдзіць наших слухачоў і гледачоў, што я все ж таки професійна не з'яўляюся социологом, а акурат хутчэй палітолагам, бо навуковая ступень у меня якраз по гэтым. Але, конечно, можем говорить и про все грамматику. Ну, вы уже, можно сказать, стали социологом, вот, тому что с вами зараз ассоциируются вот три хвали даследаванняў по Беларусі, якія правёў Chatham House з мінулага верасня, і вот днямі вы агучылі дадзенае самага апошняга, самага свежага даследавання, якое прайшло ў студзені. Да таго вот першае было ў верасні, другое ў лістападзе і вот трэцяе. Ну, вынікі гэтага апошняй хвалі, яны ўжо шмат дзе былі апублікаваныя, мы, можа быць, як бы іх просто пераказваць не будзем, але я вот задам вам, Рыгор, такое пытанне. Вот вы паглядзелі гэтыя тры хвалі, тры вынікі. Што змянілася за гэтыя, ну, фактычна паўгады? Что самое значное, вот что вам кинулось в вочы, что вот в верасні было таким, а вот уже у студзені сёлета, ну, уже моцна змянілася. Дякую, Юрий, вялікі за запрашэнне. Я, пэўна, пачну з такой крыху сумнейшай рэчы. Я думаю, что калі казаць, што істотна змянілася з верасня, то гэта все ж таки у верасні у беларускім грамадстве, я думаю, было значна больш аптымізму. То бок, калі паглядзець на цяперашні стан грамадства, то яно куды больш скептычна ставіцца да перамогі пратэсту. Я думаю, но у нейкай ступені просто расчаравана. Вось гэта, я думаю, найбольш істотны момант, які змяніўся. Калі ж казаць пра тое, што не змянілася, то па сутнасці грамадства таксама не змянілася ў тым сэнсе, што яно ў большасці сваёй не прымае Александра Лукашэнку, яно ў большасці сваёй не прымае гвалту, які чыніць як бы сістэма Александра Лукашэнкі ў дачыненні да беларускага грамадства. Я думаю, што вось гэтыя рэчы яны па сутнасці не змяніліся. То бок гэта вось калі так уступна казаць. Калі казаць ужо там ісці кудысьці больш падрабязна, таксама ёсць некалькі рэчаў, которые яны не змяняюцца, напрыклад. Калі казаць пра то, што не змяняецца, я думаю, і чаго мы чакалі, што зменіцца. Это, напрыклад, рост чырвона-белага сцягу. То бок, у прынцыпе, мы, калі рабілі першыя замеры ў верасні, то мы атрымалі, што за чырвона-белы сцяг 38%, за чырвона-зялёны 42%, і рэшта не мела перавагу, то, в прынцыпе, мы думалі, што пазней мы атрымаем большую перавагу ў наступных хвалях чырвона-белага сцягу. Але мы пабачылі, што гэта не змянілася. То бок, у прынцыпе, падтрымка БЧБ, яна засталася недзе на тым жа ўзроўні, што і была. Хоць, па сутнасці, я таксама, людзі, калі часта вось бачаць нашы гэтыя лічбы па чырвона-беламу сцягу, мне там пішуць, пачынаюць у каментарыях пісаць, як так, як ты сабе такое дазваляеш і так далей, не можа такога быць, то, у прынцыпе, я думаю, што важна разумець, што, у прынцыпе, беларускае грамадства, яно не ставіцца негатыўна да чырвона-белага сцягу ў сваёй большасці. То мы не бачым вось у тых групах, пра которые мы будзем пасля гаварыць, мы не бачым там негатыўнага стаўлення да чырвона-белага сцягу. Яно ёсць толькі ў вузкай групы так званага бастуна Лукашэнка, которая сапраўды лічыць тое, што чырвона-белы сцяг фашысцкі, его трэба забароніць і так далей. Па сутнасці, рэшта грамадства ставіцца досыць спакойна да чырвона-белага сцягу. Это калі казаць про тое, што не змянілася. Ну, я думаю, я уже не буду забегать тут далее. Я вас перепыню. Да. Просто я хочу, так сказать, нашим слухачам, так сказать, вот, сказать, что сапраўды у вас там атрымаўся даволі вялікі разрыв. То есть, каля 40% аддаюць перавагу чырвона-зялёнаму, але на пытанне, ці лічыце вы чырвона-белы сцяг там фашысцкім, толькі 24 адказваюць так. То есть,
толькі палова, ну прыкладна палова ад гэтых. То есть для іншых, для 40%, ну недзе яшчэ для 20 яны выбирают чырвона-зялёны, але супраць чырвона-белага, ну вот такой вот інтэнцыі як бы агрэсіўнай у іх няма. Да, да, і гэта па сутнасці стварае перадумовы там некаторым людзям лічыць, што пры змене ўлады чырвона-белы сцяг стане дзяржаўным. Таму што насамрэч ён у сваёй большасці не мае ніякіх негатыўных канатацый. Але з іншага боку, вот вы на сённяшняй прэсавай канферэнцыі сказалі такую формулу, так сказаць, прыгожую, што дзяржаўным сцягам будзе сцяг пераможцаў. То есть вы абазначылі, што вот як бы сцяг – это маркер палітычнай пазіцыі. То есть сярод пратэстоўцаў бел-чырвона-белы сцяг амаль цалкам і адкіданне, непрыманне чырвона-зялёнага і наадварот. Сярод бастыёну Лукашэнкі, як вы его называеце, вот якраз яны ўсе лічаць, што это фашысцкі сцяг бел-чырвона-белы. То есть в этом сэнсе як бы пераможца атрымлівае все. Пераможца усталёўвае свой сцяг. Да, так? Потому что у цэнтры нашага грамадства знаходзіцца по гэтаму пытанню. У цэнтры это знаходзяцца людзі, которые лічаць, што пытанне сцягу неістотнае. То бок у нас досыць вялікая група вось людзей, вось калі ім задаваць напрост пытанне, што вам бліжэй, яны адказваюць ні адно, ні другое. Калі ім задаваць, наколькі важны для вас сцяг краіны, таксама кажа, што это не так і важна. То бок гэта там нейкая чвэрць, як бы вось пятая частка грамадства. Яны вось в прынцыпе кажуць, што нам в прынцыпе гэта не важна, ну як бы якіх хочаце, такіх хай будзе. То бок гэта ў сутнасці будзе вырашаць той, хто і пераможа. І зважаючы на тое, што ў цяперашні момант ўсё ж такі большасць на баку пратэсту, я думаю, што ёсць гэтыя падставы меркаваць, што калісьці бел-чырвона-белы сцяг стане дзяржаўным. А зараз вот до этой градацыі грамадства у вас раней былі з 3 частак, ну так бы мовіць, гарачыя прыхільнікі пратэсту, гарачыя прыхільнікі Лукашэнкі і паміж імі. Зараз вы выдзяляеце 5 груп, але вот это вся так бы мовіць, сярэдзіна, вы іх называеце назіральнікі, скептыкі, абыякавыя, яны, я паглядзеў, разам 45%. Ну, амаль палова грамадства. Якімі як бы характарыстыкамі яны вызначаюцца, ну скажем, в палітыцы. То есть зразумела, што шмат па якіх пытаннях яны як бы паміж тымі і паміж тымі. Але я так разумею, ёсць пытанні, вот вы ўжо адно з іх правялі, дзе іх погляды яны як бы перпендыкулярныя. В этом сэнсе, скажем, калі браць той же сцяг, то пратэстоўцы за бел-чырвона-белы, прыхільнікі чырвона-зялёнага, ну, прыхільнікі Лукашэнкі за чырвона-зялёнае, а вот эта сярэдзіна, яна не тое, што крышачку того, она просто, да это не важно, это нас не тычыцца. Вот по каких-то іншых пунктах яны вот такімі выглядаюць, як бы не сярэднімі, а перпендыкулярнымі, они ввогуле не про тое, они не прымаюць это супрацьстаянне. Да, іх трэба крыху по-рознаму глядзець, так, то бок гэта, пэўна, не градацыя, а ўсё ж такі нейкі такі трохкутнік у выпадку скептыкаў, абыякавых і спачуваючых. Усё ж такі, калі казаць пра спачуваючых, яны іх досыць проста зразумець, так, гэта людзі, которые прыхільна ставяцца да пратэсту, яны вельмі негатыўна ставяцца да гвалту, да беззаконня, яны досыць перакананы ў фальсіфікацыях, яны крыху менш падтрымліваюць БЧБ сярод іх, яны крыху менш давяряюць Святлане Ціхановскай, але пры гэтым у іх, напрыклад, адсутнічае цалкам давер да Александра Лукашэнкі. Яны, у прынцыпе, вельмі рэдка хадзілі на пратэсты. Это тое, што вось іх вылучае. Шмат у чым гэта таксама звязана, ведаеце, з тым, дзе людзі жывуць. Таму што это таксама ўплывае на тое, як людзі адказваюць на пытанні. Да? Напрыклад, сярод менчукоў, нават калі мы бачым, што там таксама пашыраецца меркаванне, што пратэст зменшаецца,
то сярод людзей, которые жывуць па-за Менскам, так гэта падаецца для іх цалкам відавочным, тому што в прынцыпе ў іхных гарадах пратэсты былі недзе ў жніўні, ў верасні, а пасля паступова яны станавіліся ўсё меншымі. Таму вось яны, гэтыя спачуваючыя, яны па сутнасці вельмі блізкія да ядра пратэсту, але крыху ўсё ж такі менш актыўныя ў публічнай сферы і менш актыўна не хадзілі на пратэсты і таксама не хацелі бы ўцягвацца моцна ў гэты працэс. Калі казаць пра скептыкаў, которые у нас складаюць 9% грамадства, яны, в прынцыпе, не любяць ні ўладу, ні пратэстуючых. Яны часта галасавалі супраць усіх, яны супраць гвалту, яны... Ведаеце, калі вось падумаць, каго б яны праўдападобна глядзяць, мы таксама глядзелі на нейкія іхнія медыаспажывання, того, што яны, в прынцыпе, глядзяць, што чытаюць. Хутчэй за ўсё, гэта людзі, которые глядзяць, напрыклад, Владзіміра Салаўёва. То бок гэта людзі, калі вось спрабаваць казаць, што ён кажа, да, што вось ён вельмі резка кажа пра Александра Лукашэнку, ну, але таксама і пратэстоўцы называе там БЧБшнікамі, там з нейкім так грэбліва да іх ставіцца, да, то бок ён, то бок у прынцыпе у гэтай групе існуе... Чума на оба вашы дома. Ну да, вось такім нейкім такім падыходам, да. Ну і таксама гэта таксама в пэўным сэнсе таксама можна казаць пра тое, што чаму ж яны скептыкі, да, таму што как бы яны не веряць у тое, што пратэст можа перамагчы, таму як бы ім прасцей казаць, ну, чё вы занимаетесь фігнёй? Вось давайте будем реалістычнымі. Вы не можете перамагчы, таму давайте не будем нічога рабіць. Бо гэта, в прынцыпе, такая вось пазіцыя, которая ёсць сярод гэтых людзей. Калі казаць пра іх нестаўленне да фальсіфікацыі, то, в прынцыпе, яны больш-менш усведамляюць, што ў Беларусі былі фальсіфікацыі. Сярод іх вось няма акурат вось гэтага падзелу па сцягах, то бок яны досыць спакойна ставяцца, да. То бок які сцяг будзе, такі і будзе. Яны, в прынцыпе, не маюць даверу да дзяржавы, але яны не маюць таксама даверу да таго, што мы называем там дэмакратычнымі структурамі. Умоўна кажучы, да штаба Светланы Ціханаўскай, да Коордынацыйнага савета і гэтак далей. Пасля ідзе група абыякавая, гэта 16%, гэта тыя, хто, в прынцыпе, нібыта называе сябе апалітычным чалавекам, да, што ён спрабуе нічога не ведаць. То бок ён імкнецца жыць у сваім свеце, ён мала ведае пра фальсіфікацыю, в прынцыпе, ён здагадваецца, але спрабуе пра гэта не думаць. Сярод іх гэтых абыякавых папулярны чырвона-зялёны сцяг, то бок сярод іх менавіта і бастыёны Лукашэнкі, это найбольш сярод іх папулярны чырвона-зялёны. Яны, у прынцыпе, мала кажуць нешта пра гвалт, то бок калі мы ім задаем пытанні, да, то яны часта не хочуць даваць на іх адказы, яны прапускаюць гэтае пытанне. У іх, у прынцыпе, няма даверу да Светланы Ціханаўскай. Ну, а да Александра Лукашэнкі ёсць такое сярэдняе, да, то бок таксама не пераканаўчы ўзровень нейкага вось такога даверу. Ну, гэта вось калі коротка. Вот я подхоплю апошнюю вот вашу тезу про ставленне да Лукашэнкі, да Ціханаўскай. У вас задавалася пытанне, ўжо, здаецца, другі раз, пра рэйтынгі. То есть вот кого вы хотели бачыць прэзідэнтам, за кого проголосовали. И вот я звярнуў такая цікавая рэч, что іерархія тройкі, ну, амаль не змянілася. Бабарыка ў лістападзе быў 38, стаў 35, Лукашенко тады быў 20, стаў 23, крыху подрос, 24 крыху подрос, и Латушка быў 20, стаў 18. Ну, паколькі у вас памылка рэпрэзентатыўнасці 3%, это значит, ну, в принципе, оно вагаецца на ўзроўні. Прыкладна, они якімі былі, такімі і асталіся.
Але вот цікава, што істотна знізілася Ціхановская. Была 10%, ну, таксама не в лідарах, а зараз 4, амаль вдвая. Это уже не 3%. Это зауважальное падение, это значимое падение. Чему? Я думаю, что, в принципе, яна все больше доходит от роли политика. Ну, в принципе, она ніколі не імкнулася быць палітыкам, але все ж таки теперь з'яўляецца некая большая прастора, напрыклад, для Павла Латушкі ці там для іншых палітычных дзеячаў, которые вось мне так кажуць, што яны хацелі бы быць палітыкамі, яны ўспрымаюць сябе палітыкамі. У выпадку Светланы Ціхановскай яна да гэтага не імкнецца, і ў прынцыпе нейкую сваю абмежаваную ролю, я думаю, яна грае досыць добра. То бок мы задавалі пытанне, напрыклад, пра ці колькі вы глядзелі ці глядзелі вы навагоднія віншаванні, то, в прынцыпе, Светлана Ціхановская там амаль гэтак жа сама, калі аб'яднаць агулам лічбы, колькі глядзела ў запісу і ў жывую, тут мы там пабачым, што там амаль што тое самае, што ў Александра Лукашэнкі. То бок, у прынцыпе, яна вось грае вось гэтую ролю, так, яна не імкнецца на вот, ну, ці прынамсі беларускае грамадства не ўспрымае, нават лепш так казаць, да, што беларускае грамадства не ўспрымае яе як чалавека, за которого трэба будзе пасля ісці галасаваць. Ну і в прынцыпе яна б сама гэтага не хавае. То бок я бы в прынцыпе таксама быў бы ў нейкай ступені бы здзіўлены, што чалавек, который увесь час паўтарае, што не хоча быць прэзідэнтам, і калі як бы тебе ёсць магчымасць сказаць, ці хацеў бы ты прагаласаваць за гэтага чалавека, ну как бы досыць лагічна, што ты не будзеш галасаваць за яго, тому што гэты чалавек увесь час скажа, што ён не хоча быць прэзідэнтам. Таму я бы не шукаў нейкіх асаблівых падставаў, хоць у прынцыпе ёсць ж вось гэты момант, калі чалавек выйграе выбары і пасля хваля адыходзіць. То бок у прынцыпе Светлана Ціхановская вельмі праўдападобна перамагла на выбарах, да. То бок мы, паколькі мы не бачылі бюлетэнь, мы не будзем тут сцвярджаць, ну але, скажем так, вельмі праўдападобна Светлана Ціхановская перамагла на выбарах, і в прынцыпе і адбываецца вось гэтая хваля адкату, калі вось да яе ставяць высокія патрабаванні, патрабуецца які ж план, як ж мы будзем жыць далей і так далей. І адпаведна ёй у такіх умовах досыць складана захоўваць высокую папулярнасць, калі все ж таки у грамадстве адбываюцца відавочныя працэсы. Грамадства цяпер знаходзіцца ў вельмі складаным псіхалагічным стане. І адпаведна гэта грамадства кудысьці гэта перакладвае. Але зноў жа я не бачу тут падставаў як бы думаць, што з рэйтынгам Светланы Ціхановскай нешта моцна не так. Хутчэй за ўсё, просто людзі шукаюць людзей, думаюць пра людзей, которые хацелі бы быць прэзідэнтамі, которые адразу паказваюць, што яны хочуць быць палітыкамі. Вот, дарэчы, пра яшчэ адну з'яву, калі аказваецца маўчанне грамчэй за многія словы. Я пра першае месца, ну, адноснае першае месца Бабарыкі. Но он уже сядзіць больш за полгода, ён в турме, и это не какая-нибудь там турма, где он может оттуль воззвания какие-то писать, он молчить. Пару разоў мы памятаем, у мінулым годзе, так сказать, были агучаны яго відэазвароты, падрыхтаваныя як бы загадзя, а так ён молчить. І пры гэтым ён на першым месцы. Чаму? Як вот так чалавек, які нічога не гаворыць, але вот яго памятаюць і яго-то на першае месца выносяць. Я думаю, што ўсё ж такі людзі усведамляюць, што з яго ўсё пачалося. То бок я думаю, што ёсць пэўна там нейкія могуць быць розныя прачытанні, што з каго што пачалося. Нехта любіць узгадаць нават Хав'ера, як бы, і што тады беларусы паўсталі, разам разбіралі снег і так далей. Ну але калі іх казаць вось палітычна, то ўсё ж такі вельмі сур'ёзна пачалося ўспрымацца, што Александр Лукашенко прайграе выбары, гэта калі Віктор Бабарыка пачаў сваю кампанію, і яна літаральна за некалькі тыдняў выстреліла так, як ніхто не чакаў. Я думаю, што вось гэта абсалютная праўда, што ніхто не чакаў. Вось гэтыя 450 000 подпісаў сабраныя ў вельмі складаных умовах, і мы ўсе памятаем, што да таго моманту сярод людзей жыло цвёрдае перакананне, што сабраць 100 000 подпісаў у Беларусі гэта вельмі складана,
І калі Віктор Бабарыка пачаў казаць, што ён збіраецца сабраць 1 мільён подпісаў, і потому што ён пачынаў збіраць подпісы пазней, яны доўга раздавалі яшчэ там падпісныя лісты, раздавалі пальчаткі людзям, каб не захварэлі каронай і так далей. Но гэта выглядала досыць дзіўна. А пасля мы пабачылі, што вось нейкі такі вось рост просто неймаверны. І я думаю, што в прынцыпе беларусы вельмі здзівіліся ім. В прынцыпе, я думаю, што вось гэты сам наратыў беларусаў невероятны, ён быў вельмі дзіўны для беларусаў. То бок яны гэтага абсалютна не чакалі. І яны вось гэту, так сказаць, любоў, да, яны просто аўтаматычна неяк адлюстравалі назад, да, такой, мы невероятны, да вы што, как бы. І в прынцыпе, я думаю, што вось гэта тое, што ён даў пачуццё нейкай веры значнай частцы грамадства. Я думаю, что таксама вельмі моцна паўплывала, што ўсё ж такі ён чалавек, который прадстаўнік эліты, чалавек, который разумее Расію, разумее, як працуе, як бы, в прынцыпе, дзяржава, разумее, як функцыянуюць грошы і так далей. Я думаю, вось гэты момант, конечно, вельмі моцна паўплывае на тое, што вось ён цяпер дагэтуль утрымлівае гэты рэйтынг. І, в прынцыпе, я думаю, што калі казаць пра ягоныя перспектывы, то все ж таки все залежыць ад таго, ці выйдзе ён, ці не выйдзе з турмы. Ну і зважаючы, што у прынцыпе адной з падставаў, чаму ён, думаю, быў так хутка арыштаваны, гэта імклівы рост ягонай папулярнасці, то як бы на судзе наўрад ці варта чакаць і нейкіх добрых навінаў для яго. І ўсё ж таки яму будзе нейкім сэнсе складана ўсё утрымліваць гэты рэйтынг, хоць мы пабачылі тое, што ў прынцыпе людзі вось захоўваюць вялікую лаяльнасць да яго. І, в прынцыпе, да ягонай каманды, да, то бок это таксама яшчэ адзін цікавы момант, што, ў прынцыпе, у нас так выйшла, што мы ў пытанні часта пытаемся пра сем'ю, там, Вераніка, Валерій Цыпкала, Сергей, Светлана Ціхановская. У выпадку Віктора Бабарыкі мы пытаемся пра Максіма Знаку, Марію Калеснікова. І, в прынцыпе, мы пабачылі то, што ён уже не адзін у камандзе папулярны, то бок у Марії Калеснікова досыць папулярны чалавек. І гэта таксама ўсё уплывае. То есть у яе, вот, скажем, рейтинг удвоя вышэй, чым у Ціхановскай. У яе 8, а у Ціхановскай 4. Вот да. В этом апытанні студзеньскім. Да, то бок мы бачым тое, што мне падаецца, што ўсё ж таки Светлана Ціхановская крыху побольш. Ну, я бачыў тое, што у вас напісана. Да. Окей. Добра. То бок мы, в прынцыпе, мы бачым тое, што вось ягоная каманда ўсё ж таки мае досыць такую устойлівую моцную пазіцыю, якая цяпер ёсць, і яны, ну, гэта ўжо крыху іншая размова, так, тое, што праблема іншая, што яны паралізаваныя, таму што яны все ў турмах. Рыгор, а наступнае пытанне от такого кшталту, як бы, чаго хочуць людзі, скажем так. То есть чаго яны не хочуць, ну, значная частка, ладная частка з іх вы показалі. Яны не хочуць Лукашенку. То есть вот 37% вот это прихильники протесту, они категорично его не хочут, ну яшчэ там вот назиральники, как вы их называете, яны не готовы там этого домагаться, але таксама не хочуць. Ну и нават, мне здаецца, там и в остальных группах таксама есть, то есть вот этого мы не хочем. А чего хочем? То есть вот есть некие уцямныя, як бы, уяўленні у людей, вот мы это... Дарэчы, это ж была вельмі цікавая такая выбарчая кампанія, і кампанія того ж Бабарыкі, і кампанія Ціхановскай, што кампанія только про одно, мы супраць Лукашэнкі, а вот какие-то позитивные рэчы яны не вылучаліся. А вот у грамадскай думцы яны ёсць, ну, акрамя банальных. Хочам атрымліваць больш грошай, ну, хочам, каб не было беспрацу, ну, это понятно, это люди паўсюль хочуць. А вот что-то больш уцямнае, вот вы як бы знайшлі, выявілі некую, скажем, позитивную программу беларускага народа, вот как ён сам себе это бачыць? Я думаю, что все ж таки беларусы шмат у чым дзейнічаюць праз адмаўленне Лукашэнкі, то бок все ж таки сэнс ідзе ў тым, каб адмовіцца ад не ад усяго, конечно, не ад усяго, але ад значнай часткі того, што цяпер ёсць у краіне. Вось калі мы пытаемся, напрыклад, у людзей, як яны хочуць абіраць людзей, то все кажуць тое, што людзі, которые вось у выканаўчыя пасады, напрыклад, там кіраўнік раёнаў ці кіраўнікі там абласныя, яны хочуць іх пабіраць наўпрост.
То бок гэта істотны вось момант. То бок калі, напрыклад, мы ў людзей пытаемся пра эканоміку, напрыклад, мы задавалі пытанне, што калі прадпрыемства хранічна стратнае, і вы ведаеце, што яно кароткатэрмінова, калі яго закрыць, гэта прывядзе да росту беспрацоўя, то мы побачылі, што досыць вялікі частка беларускага грамадства кажа, трэба зачыняць. Калі гэта прывядзе да беспрацоўя, ўсё адно трэба зачыняць, таму што яно стратнае і трэба нейкія іншыя варыянты шукаць. І гэта сапраўды здзіўляе, што у прынцыпе у нас грамадства досыць ліберальнае па свайму падыходу. То бок, калі там ісці далей, магчыма, смяротнае пакаранне, таксама такі прыклад таго, што мы пабачылі, што зніжаецца падтрымка да смяротнага пакарання. І цяпер это менш чым 50% у беларусаў падтрымліваюць смяротнае пакаранне. Давайте дакладнім, менш чым 50% гарадскіх жыхароў, тому што мы апытваліся ўсё ж такі менавіта гарадскіх жыхароў. Але я не думаю, што гэта значна ўплывае на што мы атрымаем па ўсяму грамадству. То бок, у прынцыпе, мы бачым, і гэта звязана ў першую чаргу з тым, што ідзе крызіс даверу да дзяржавы. То бок, беларусы не давяряюць дзяржаве, адпаведна, яны не хочуць перадаваць дзяржаве манапольнае ўжыванне такога гвалту. То бок гэта ўсё ж такі, мы бачым, што шмат у чым гэтыя рэчы адбываюцца дзякуючы таму, што беларусы не хочуць, каб было так, як ёсць пры Лукашэнку. То бок яны хочуць перабудовы дзяржавы на нейкі іншы лад. І адпаведна таму, ведаеце, можа быць, і не паўставалі нейкія пытанні, нейкія такія праграмы, нейкія такія шмат пытанняў адносна, як павінна быць, бо ў прынцыпе людзі разумеюць, як павінна быць. То бок у нейкай ступені нават цяпер мы не бачым такога велізарнага попыту на праграму. То бок у прынцыпе мы... Рыгор, тут размова, ведаеце, размор не зусім пра праграмы. Зразумела, такую тлустую праграму ніхто не будзе чытаць, і яны нідзе не цікавыя. Але, ведаеце, скажем, часы перабудовы. Народ вельмі абураўся, скажем, прывілеямі наменклатуры. У параўнанні з прывілеямі цяперашняй наменклатуры тыя выглядалі смешнымі, але тады яны людзей абуралі. Это быў адзін з пунктаў праграмы. Не ў тым справа, што там Гарбачоў кепскі. Дарэчы, да Гарбачова то даволі доўгі час было вельмі добрае стаўленне. Але была такая ідэя. Какие-то такого кшталту ідэі ёсць у цяперашніх беларусаў. Дарэчы, цікавая рэч, ці згодзіцеся вы са мной, як не дзіўна, у адрозненне ад многіх краін, карупцыя не з'яўляецца таким асілком, які людзей так моцна заводзяць Беларусі. То есть яны падымаюцца на пратэст не таму, што ўсё карумпавана. Да, я думаю, што калі мы задавалі пытанні, шмат у чым людзі адчуваюць сваю безабароненасць, гэта моцна напружвае. То бок у нас было пытанне пра тое, ці абаронены звычайны чалавек ад прайзвола власцей. І мы пабачылі, што ў прынцыпе людзі не веряць тое, што яны абароненыя. Я думаю, што гэта вельмі моцна ўплывае на тое, што як яны сябе адчуваюць, якіх яны зменаў хочуць. Калі мы задавалі пра каранавірус, это таксама мы бачым тое, што ў прынцыпе беларусы расчараваныя тым, як Александр Лукашенко вырашыў паступіць з беларусамі падчас пандэміі. То бок мы не бачым, ведаеце, такой гэта ідэі, все ж таки мне падаецца, все ж таки праз адмаўлення. Яна, в прынцыпе, можна, калі там спрабаваць неяк адшукаць асноўныя тэзісы, то гэта бяспека, гэта дабрабыт і гэта павага. Гэта, в прынцыпе, тры асноўныя рэчы, которые мне падаецца, мне того, што я бачу калі паглядзець наскрозь праз усе пытанні, гэта тры асноўныя рэчы, якія цяпер чапляюць беларусаў. І апошняе пытанне, працяг таго, што вы сказалі, калі там вы пыталіся, якія пасады трэба абіраць, якія калегіяльна, якія хай прэзідэнт прызначае. Ведаеце, пэўны час таму Артём Шрайбман, вядомы беларускі аналітык, напісаў, што беларусы атрымалі прывіўку ад аўтарытарызму. Пакаштаваўшы лукашэнкаўскага чвэрць стагоддзя, зараз ужо не.
Ці паказваюць это апытанне, ці з іх вынікае, што вот да, в лукашэнкаўскім як бы выкананні людзі аўтарытарызма не прымаюць, але ў прынцыпе як бы тое, што мы заўсёды лічылі, прага беларусаў да парадку, прага да цвёрдай улады можа быць чымсьці і суровай, она, в принципе, никуда не поделась. Вот. Лукашенко, да, Лукашенко не трэба. Такие эксцессы, як у яго, когда улада абсолютно не обмежаваная, это кепска. Але, як бы, вот такая вот вольница, это не факт, что это идеал нават для протэстоўцаў. Ну, я пытаюся, так, ці сапраўды ўжо як бы вот все змянілася, як сказаў Артём, привіўка ад аўтарытарызму і ніколі больш, ні в якой форме. Главное пытанне, тому што я думаю, ведаеце, калі мы задавалі людзям пытанне, да, як яны хочуць, каб абіраліся людзі на розных дзяржаўных пасадах, так, на кіраўнікі парламенту, міністры, кіраўнікі раённых судоў, прокуратуры, генеральны прокурор, раённых аддзелаў унутраных справаў і так далей. Ведаеце, у чым праблема, пра што мы размаўлялі з сацыолагамі, это тое, што мы пытаемся ў людзей пра тое, што яны, ў прынцыпе, ніколі ў жыцці не думалі. І для іх вось некаторыя гэтыя пытанні могуць гучаць вельмі дзіўна. Ці патрэбна у горадзе абіраць кіраўніка аддзялення ўнутраных справаў? То бок для беларусаў это так, то бок у жыцці такіх варыянтаў нават не разглядалася, так? То бок раней звычайна казалася, калі казалася там пра нейкія выбары ў гарадах, то казалася прынамсі пра кіраўніка выканкаму. А тут адразу вось такія рэчы пытаюцца. То бок для іх шмат у чым гэты праект дэмакратычны, ён новы. То бок я вось чаго некай ступені асцерагаюся там, ці думаю, калі мы кажам пра будучыню, што па сутнасці все трэба заново рабіць у нейкай ступені. І тут вялікае пытанне, наколькі мы зможам адысці ад таго, як мы адмаўляем Александру Лукашэнку, ад таго, як мы перабудоўваем дзяржаўную сістэму. Па сутнасці, я думаю, што, канешне, ніхто не захоча, ну, не то, што ніхто, але ўжо быць такім, як Лукашенко, ніхто не захоча. Вось гэта асноўнае, да, што все усведамляюць, чым гэта скончваецца, і што сэнсу гэтага асаблівага не мае, і таму вось гэта прывіўка, она ёсць, ну, але наколькі яна моцная, як яна будзе дзейнічаць, наколькі, ў прынцыпе, запрацуюць гэтыя дэмакратычныя інстытуты, бо я, шчыра кажучы, вось зараз, калі паглядзець, мы ж бачым, што палітычнае поле, оно ж засталося ў Беларусі досыць малым. То бок, незважаючы на тое, што вельмі шмат людзей прыйшло цяпер у палітычнае поле, у грамадскую дзейнасць, ну, але поле застаецца малым. Колькасць людзей досыць абмежаваная. То бок, калі па сутнасці, калі мы скажам завтра, што давайте у нас будзе парламент на 300 чалавек, нам не зразумела, каго, дзе іх набраць гэтых 300 чалавек у Беларусі. То бок, ну, каго? А хто міністрамі будзе тады? Как бы тут, ну, то бок, ўсё ж такі гэта складаны працэс. І сапраўды мы можам апынуцца ў той сітуацыі, што да, мы, можа быць, хочам, каб было вось так, але пытанне ў тым, хто гэта будзе рабіць. І ад таго, хто гэта будзе рабіць, будзе шмат чаго залежыць, як будзе ў практыцы функцыянаваць сістэма. Таму, як бы, я думаю, што вот наступная хваля, што мы павінны запытацца ў людзей, ці хочуць яны сапраўды ісці ў публічнае жыццё і рабіць нешта самім. Таму што я думаю, вось гэта вельмі важнае пытанне, да чаго мы яшчэ не прыйшлі, да? Так мы бачым тое, што мы пабачылі велізарныя хвалі людзей, которые удзельнічаюць у пратэстах. Мы пабачылі вось тое, што людзі выходзяць, мы пабачылі калектыўныя лісты, напісанне іх, мы пабачылі маляванне на сценах, мы пабачылі вось все гэтыя рэчы. Але з чаго мы не пабачылі, гэта палітычнага структуравання. То бок мы не пабачылі таго, што ствараюцца нейкія структуры, ствараюцца партыі, ствараюцца вось нейкія праграмы. Вось гэтага мы так і не пабачылі. І гэта ў нейкай ступені досыць дзіўны працэс. Таму што калі палічыць, што ў самыя пікавыя дні на вуліцах у Беларусі ў жніўні было там, не ведаю, па 300 тысяч, то бок калі всю краіну браць, а можа нават і больш, то как бы, а паглядзець цяпер, дзе ж тады структуры, которые былі быць пабудаваныя за гэты час, то мы пабачым, што ўсё ж таки іх не так і шмат. Таму я думаю, што все залежыць выключна ад удзелу грамадства.
То бок мы как не ведаю пэўна как асветнікі ў нейкай ступені можам скончыць гэта такім чынам, што сказаць, што все залежыць выключна ад таго, ці пойдуць людзі самі рабіць нешта. Ясно, добра, дзякую вялікі Рыгор. А нашим гледачам я нагадаю, што за тым, як будуць падзеі развівацца далей, яны могуць сачыць на YouTube-канале Свабода Прэміум і в Тэлеграме Свабоды. Найлепшага. Дзякуй вялікі. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.